Даруем шчырыя вітанні. З чым можна параўнаць мінулае? Пэўна, з гушчаром лясоў, дзе кожнае векавое дрэва — гэта стагоддзе, і яны паўстаюць перад намі шчыльнымі шэрагамі, праз якія цяжка прабрацца, каб убачыць, а што ж было на гэтым месцы ў тыя ранейшыя часы. Мы прасякаем своеасаблівыя сцяжынкі, каб святло змагло пераадолець змрок і мы ўбачылі шлях у сівую даўніну. Час рухацца ў чарговую фальклорную экспедыцыю. Сёння яе парадкавы нумар 696. Далучайцеся і наперад у мінулае, да паўднёва-ўсходніх межаў краіны. Дзяўчынонька па грыбы хадзіла, зеляному гаю заблудзіла, зеляному гаю заблудзіла. Дзе прыбіла к зеляному дубу. Я тута начаваць не буду, я тута начаваць не буду. Пад тым дубам, дубам зеляненькім стаяў козак, козак маладзенькі стаяў козак, козак маладзенькі. Ой, казачы, казачы, гультаю, былі зелянога краю, былі зелянога краю, былі зелянога краю, вы да хаты дарожкі не знаю, вы да хаты дарожкі не знаю. Ой, калі б ты дарожкі не знала, бо ты мяне, ой, тая мне звала, бо ты мяне, ой, тая мне звала. Ой, казачы, казачы, такое былі да вязі да гора, былі да вязі да гора. Вывеў козак дзяўчыноньку ў поле, ды згубіўся, сваю вольную волю, ды згубіўся, сваю вольную волю. Дзяўчынонька па грыбы хадзіла, зеляному гаю заблудзіла, зеляному гаю заблудзіла. Дзяўчынонька па грыбы хадзіла, зеляному гаю заблудзіла, зеляному гаю заблудзіла. Працягваецца шэраг нашых падарожжаў па Гомельшчыне. Праехалі 273 кіламетры і дабраліся да Чабатовічаў, што ў Буда-Кашалёўскім раёне. У сённяшняе вялікае свята, з якім я вас і віншую, будзем вучыцца пекчы велікодныя кулічы, а адпаведнае музычнае аздабленне нам складзе народны ансамбль народнай песні «Верас», што быў створаны ў 1999 годзе, дзякуючы намаганням апантанага чалавека Аляксандра Новікава. З добрымі памкненнямі накіруемся зараз у студыю гуказапісу, дзе гатовыя распачаць працэс аднаўлення толькі пачутыя песні саунд-прадзюсар Геннадзь Саракваш і спявачка Таццяна Глазунова. И снова говорю всем привет. Сегодня мы начинаем работать над песней о сложных взаимоотношениях. Татьяна, приветствую вас. Приветствую. Как впечатление от прослушанной оригинальной версии нашей будущей песни? Задорненько так, задорненько. Так, многозначительно. Очень. Песня понравилась? Такая музыка, она не может не нравиться. Я думаю, что мы сделаем достойно ее в нашей обработке. Мы будем стараться очень. А вам ее приходилось слышать ранее? Нет, никогда. Я работаю немножко в другом жанре. Татьяна, скажу вам по секрету, эту песню исполняет ансамбль «Свято». Ну что ж, начнем работу. Начнем. Таццяна Глазунова, салістка Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі імя Міхаіла Фінберга. Двойчы лаўрэат тэлеконкурсу «Зорная ростань», уладальніца гран-пры конкурсу маладых выканаўцаў міжнароднага фестывалю «Залаты шлягер» і іншых. Месяц, что за ясный. Что за месяц, что за ясный. Что за месяц, что за ясный, что за ясная зара, что за миленький дружочек, вечер приди, пять няма, что за миленький дружочек, вечер приди, пять няма. Доброго дня, кумушка! Добрага дня, куманька. А я цябе ўжо даўно тут чакаю. Столькі дзялоў перарабіла. У хатах парадкі панаводзіла, у баню схадзіла, каб чыстым чацвяргом смыць сябе ўсе грахі і ненасця. Так добра на душе. Можна ўзяцца і за выпечку пасхальных кулічоў. Давай. Я табе сейчас пакажу рэцэпт. У нашай сям'і ён перадаваўся з пакалення ў пакаленне. Тады ён перадаўся да маёй маці, гэты рэцэпт, ад маёй бабушки. А сегодня я хочу гэты кулінарны шэдэўр подарить табе, моя любимая кумушка. Спасибо. Ну, давай пачынаць. Ну давай. Вообще, когда тесто замешиваешь, оно любит, каб з ім разговаривали, размаўлялі. Тепленькое молочко. Молоко теплое, стояло перед печью только что, каля огня. Добавляем у молоко дрожжи. Вот, бери, отрезай. А сколько? А на литр молока грамм 30 добавим. Сразу сюды ось и цукор. Мы на Пасху едим куличи с мясом, с яйцами, поэтому сильно сладкое не робим. Масло, пока молоко теплое, я добавляю сразу и масло, чтобы оно чуть-чуть подрастало. О. Молодец, кума. Колись вообще мои предки, коли замешивали тесто, разговаривали с ним, всякие заговоры говорили. На здоровье у хате, как было вялося, на богатье. Вот, например, посыпали солью и говорили: солю, солю, посыпаю, счастье в хату вертаю. Вот, хватит, пару щепоток и хватит сольки. Помешать? Мешай, конечно. У мяне ў сям'е калісьці гаварылі, калі куліч ладны, тады ў сям'е ладна. Два яйцы ўб'ём сюды. Убивай. Я буду мешать, каб хватало. А у нас еще казалі, тесто расце и счастье ў хаце расце. Да. Кулич пасхальный всегда ложили за икону или у красный в угол для того, чтобы молния не застала дом. А еще, как водился урожай, пасхальный кулич катали по полю или ложили у бочку у зерно и хранили там уже год его, тоже для урожая, для богатого, щедрого такого. Ну вось, дрожжи почти разошлись. О, хорошо. Говори, Ты знаешь, копить? Сыпь, сыпь, не бойся. Ты знаешь, мне мать передала рецепт, я его, конечно, с удовольствием приняла, но я не только рецепт приняла, я приняла все их поверья. Все, что они заговаривают, я тоже каждый год заговариваю. Хопить? Ну, давай размешаем, покуль хопить. Помешай. Я в это веру, и все, ты знаешь, вот, все у меня сбывается. Ну все, кумочка, тесто замесили, теперь поставим его в теплое место на чарень, вон на горячую, на печь. Нехай подходит. Ладное тесто. Ладно, дай бог, и пироги ладные будут. Варта не страчваць магчымасці заўважаць людзей наўкол, аддаваць належнае справе, якую яны дасканала выконваюць, бачыць унікальнасць кожнага жыцця. Пра гэта ў нашай рубрыцы «Простыя рэчы». Алена Паўлаўна Шаўчэнка, тутэйшая, нарадзілася ў Буда-Кашалёўскім раёне у вёсцы Губічы, дзе жылі яе дзяды ды бабулі. Ад іх і навучылася яна пекчы велікодныя кулічы. Гэты рэцэпт кулічоў перадаўся мне ад маёй бабулі і маці. Яшчэ змалку бачыла, як яны гатовілі это. Свае ўменні перадала Алена Паўлаўна і дачушцы Наталлі Парашченко. Всегда завидовала, как она выпекает пироги, куличи. Для нее выпечка, я не знаю, это, наверное, целая история, целая жизнь. У нас в деревне никто так не выпекает, как она. Это шедевры. Молоко теплое, добавляем туда масло сливочное. На литр молока 30 грамм где-то масла сливочного добавляем. Одно-два яйца, стакан сахара 250 грамм, щепотку соли, мука просеивается. Зразумела, што ва ўсе часы Вялікдзень на вёсцы — адметнае свята. Пасху ждали с нетерпением. Еще с детства мама готовилась. Нас в семье пятеро было. Один мальчик, четыре девочки. Каждому из девочек она шила платье, ситец. Она на машинку садилась и каждому шила. Выпекала куличи, яйца красила. И мы так ждали куличей этих, чтобы быстрее Пасха, чтобы обязательно попробовать вкус, а запах этот шел по дому всегда. Апроч даўнішняга рэцэпта дачка Наталля пераняла ад мамы багата іншых карысных ведаў. Куличи всегда, прежде чем порезать, надо покрестить его и потом режем. Всегда на Пасху должно было освящение. Ну, было такое, мы жили в деревне, где не было освящения, но все равно молитва всегда присутствовала в доме. Спадзяюся, вы здабылі для сваёй інфармацыйнай скарбонкі новыя веды, якія вартыя таго, каб іх назапашваць. А мы працягнем вас імі насычаць. Кумушка, а куличи-то наши, по-моему, готовы. Я думаю, ты права, кума. Сейчас паглядзім. А ты знаешь, кажуць, калі куліч падняўся высокі да пышны, значыць, год будзе благапрыятны. А калі трэшчыны да нізка апусціўся, это к несчастьям. Кумушка, у твоей семьи год будет добрый. Ой, дай бог, дай бог. А як пахне! Ой. Так і хочу з'есці. Кума, пабягу да хаты, буду свае кулічы пекці. Ой, ну бяжы, кумушка, Господь табе ў помощь. На Пасху сустрэнемся. Ой, доченьки проснулись. Христос воскрес! Воистине воскресе! Христос воскресе! Воистине воскресе! Христос воскресе! Воистине воскресе! Ой, мои доченьки, говорят, воскресное утро нужно умыться водицей с крыницы, да, с освященным яйцом, чтобы год быть здоровыми и красивыми. Ой, сейчас я вам. Умывайтесь, мои дочушки. Ой, здоровье будет. Ой, счастливые, красивые мои. Пока вы спали, я уже ночью в церкви службу отстояла. Пасхальные куличи святила, да яйцы. Так что пойдем за стол, мои дочушки. Будем пробовать освященную яду. Праздник праздновать. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Крестницы мои, я вам принесла пасхальные куличи. Примите от меня. Спасибо, крестная. По рецепту вашей матушки. Ой, кума, удалось. Тоже году тебе будет благополучный. Давай садись за наш стол, да будем вместе праздновать. А давайте гулять и у битки. У кого яйцо не разобьется, того и год удачный. Давай с тобой. А, Ой, дочечка моя, весь Давай. год удачливая будешь. Ой, проиграла. Трымай. Это твоё. Давай-ка с тобой, доченька. Ой, здоровая весь год будешь. Молодец. Давай-ка, сестрица, сыграем в игру. Называется она «Катание яиц». Это старинная славянская пасхальная игра. Какие правила? Очень простые. Чье яйцо дальше откатится, тот и победил. Даже не знаю, далеко укатилась. Теперь я. Повезло тебе, повезло. Мы мусім крыху прыпыніць гасцяванне ў Чабатовічах Буда-Кашалёўскага раёна. Вернемся ў Мінск. Крыху пра гаспадароў. На гэты дзень у ансамблі «Верас» 9 удзельнікаў. Гэта аматары народнай творчасці, якія ў любую пару года, нягледзячы, што бракуе часу, гатовыя да новых рэпетыцый, новых выступленняў, новых паездак. Дарэчы, на занятках калектыву пастаянна праводзяцца практыкаванні, якія развіваюць пачуццё рытму, музычнага слыху, голаса, дыкцыі і артыкуляцыю. Працуюць над дыханнем і іміджам і шмат чаго іншага. Так што дзяўчаты ў «Верасе» падрыхтаваныя. Зрэшты, тое ж можна сказаць і пра творцаў студыі гуказапісу. Зазірнем да Геннадзя Саракваша і Тацяны Глазуновай. Давайте весело, задорно, с позитивным настроением. Дзяўчынанька па грыбы хадзіла, ў зеляному гаю заблудзіла, зеляному гаю заблудзіла. Ды прыбіла зеляному дубу, я тута начаваць буду, я тута начаваць буду. По-моему, получается ярко, задорно. Как ваше настроение? Еще. Настроение еще. Вы являетесь солисткой оркестра имени Финберга. Был ли у вас другой опыт работы в каких-либо коллективах? Нет. Вернее, как опыт был, но это в профессиональном коллективе, на профессиональной сцене мой опыт 26 лет в оркестре. А не хочется ли реализовать сольную карьеру? Безусловно, мы это и делаем. Что нового в оркестре сейчас? Мы готовим программу Анны Герман «Творчество» для прекрасных дам. Христос воскрес! Воистину воскресе! Здоровья господарам гэтай хаты! Шчасця, дабрабыту. Каб столы ваши заўжды былі багаты. Ой, спасибо большое. Волшебники, волочились, волочились, до нас приволочились. Примите от нас угощение. Дякую, великі. Ой, а я, вы знаете что, хочу пригласить вас на наш стол. Давайте вместе будем гулять, веселиться, Пасху праздновать. Матушку землю прославлять, а музыки наши заграть. Пляскаюць, ногі самі пляс пачынаюць. Вы бачыце, добрыя людзі, як яны прыгожа іграюць. А як прыйдзе час адпачынку, сабяромся мы ўсе разам, заспяваем звонкія песні аб радзімай нашай старонцы. Мы вітаем вас! Мы прыпыніліся ў Чабатовічах, што ў Буда-Кашалёўскім раёне. Вёска вядомая з 16 стагоддзя. Напрыканцы 18 Чабатовічамі і навакольнымі землямі валодаў пан Валяр'ян Ванславович. Меў ён вінакурны завод, млын, карчму, вялікі сад, але вельмі любіў карты. І так яго зацягнула карцёжніцтва, што пачаў ён нават маёмасцю маёнтка разлічвацца. Два шыкоўныя крэслы дасталіся ў 1892 годзе сям'і мясцовага пчаляра. Ёсць у адметнай беларускай чабатовіцкай хаце і гармонік з векавой гісторыяй, і абраз, і такія ж старадаўнія ручнік-набожнік, шарсцяная хустка і багата іншых даўнішніх рэчаў. Сярэднюю школу ў Чабатовічах скончылі герой Савецкага Саюза Аляксандр Ісаченко, народны артыст СССР Павел Малчанаў. У 1640 годзе сялом Чабатовічы валодалі браты Васіль і Андрэй Халецкія. Запрашай на оладки, что нам гречка и василь. Ты будешь брать оладки, я оладок подвесим. Каву, каву, шоколадки, ты коктейли наливай. Белорусы, оладки, на сметану подавай. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, якая смакота, подвеси глюпота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, якая смакота, подвеси глюпота. Як прыемна есці, братцы, цёплы гречу з малаком. А яшчэ смачнее оладкі са смятанай і мянком. Калі чарку да аладак, ты другую наліццё. На душе буде парадок, весялей буде жыццё. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, якая смакота, подвеси глюпота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, якая смакота, подвеси глюпота. Да оладок кожны падак нам слід няма хады. Белорусы без оладок, рыбы нём без воды. Кабачней на шатки смачно ешь по курости. Полюбайте оладки, синие. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, якая смакота, подвеси глюпота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, якая смакота, подвеси глюпота. Ну что, понабалите наши оладочки? Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, какая смакота, подвеси глюпота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, какая смакота, подвеси глюпота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, какая смакота, подвеси глюпота. І яшчэ адзін невялічкі перапынак. Вяртаемся з Чабатовічаў Буда-Кашалёўскага раёна у Мінск. Усіх удзельнікаў ансамбля «Верас» злучае любоў да беларускай народнай песні, да сваёй радзімы. І гэтай любоўю яны дзеляцца з гледачом, несучы яму пазітыў і добры настрой. Лішне казаць, што калектыў — пастаянны ўдзельнік фестываляў, конкурсаў, святаў ад раённых да нацыянальных. Іх горача сустракаюць не толькі ў Буда-Кашалёўскім раёне, але і за межамі вобласці. А мы мусім убачыць, наколькі цёплыя пачуцці пануюць у студыі гуказапісу. Завітаем да саунд-прадзюсара Геннадзя Саракваша і салісткі Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі імя Міхаіла Фінберга Таццяны Глазуновай. Да, здесь меняется метр очень-очень внимательно. Дубам зеляненькім стаяў козак, козак маладзенькі, стаяў козак, козак маладзенькі. Ой, казачы, казачы, пытаю, вы вяцьмяне, зелянога гаю, вы вяцьмяне, зелянога гаю. Да, и задорнее. Модуляция. Вяцьмяне, зелянога гаю, бо да хаты дорожки не знаю, бо да хаты дорожки не знаю. Движемся ударными темпами. Скажите, оркестром создано много всевозможных музыкальных программ. Какая для вас ближе всего? Они все для меня очень близки. Почему? Потому что независимо от того, что тема может быть пугающей сразу, а когда ты начинаешь вовлекаться в процесс, она становится для тебя любимой и оставляет, конечно же, след, и это память, и уважение к тем исполнителям и творчеству, чьи программы делали композиторы либо исполнители. И, безусловно, они любимые все. Вы много поездили с оркестром. Скажите, какие гастроли вам запомнились? Самые яркие – это вот закладка звезды нашего маэстро в концертном зале России. Большой грандиозный концерт практически со всеми, наверное, звездами советской эстрады. Вот. А потом был сольный концерт в городе Рига в Конгресс-холле с Раймондом Паулсом. Это тоже была дальняя поездка и очень такая значимая и впечатляющая. И концерт с Максимом Дунаевским, опять-таки на одной из центральных площадок. Это концертный зал «Октябрьский» в Питере. Валя в садку Ванька ходит, думу тугую ён носит. Ванька дудочку играет, красну девку вызывает. Ванька дудочку играет, красну девку вызывает. Ой, дзяўчына мая міла, выйдзь ко мне хоть на хвіліну. Выйдзі, выйдзі, як учора, з табе лепей пагаворым. Выйдзі, выйдзі, як учора, з табой лепей пагаворым. Выйдзі, выйдзі. Працягваем знаёміцца з гістарычнай і міфічнай спадчынай вёскі Чабатовічы Буда-Кашалёўскага раёна. Адна з мясцовых легендаў была занатаваная са словаў дырэктара тутэйшага дома культуры Алены Шаўчэнкі. Даўным-даўно з-за Дняпра прыйшлі ў гэтыя мясціны трое перасяленцаў. Пасяліліся на ўзгорку на ўзбярэжжы паўнаводнай тады рэчкі Зыбіна-Крапіўня. Паступова паселішча разрасталася. Дык вось, чобаты меў тады толькі адзін гаспадар. Хлопцы пазычалі ў яго абутак для ўрачыстых патрэбаў. Адгэтуль быццам і пайшла назва Чабатовічы. Цікава, што заняткі мясцовых жыхароў былі занатаваны ў іх мянушках: хлебасей, кавалёк, жалязок. У зеленую дорогу пойду милому своему, раз, два, пойду милому своему, раз, пойду к милому своему, когда меня не до дому, раз, два, когда меня не до дому, раз. Тобі маті говорила, козака не любила, раз, два, козака не любила, раз. Тобі маті приказала, козака не гуляла, раз, два, козака не гуляла, раз. Ехал казак по лесу, под копытом камень треснул, раз, два, под копытом камень треснул, раз. У зеленую дорогу пойду милому своему, раз, два, пойду милому своему, раз, пойду милому своему, раз. Дзякуй, мае дарагія валачобнікі. Прыходзьце да нас на наступны год. Ну что ж, отлично. Вот, в общем-то, мы и заканчиваем. Скажите, какие впечатления у вас остались от нашей работы, от нашей песни? Какие эмоции? Эмоции зашкаливают, потому что вот в пляс, и еще и еще. Вот такая песня очень позитивная, очень такая на подъеме. Мне кажется, если ты не проснулся, вот ставь с утра, и просто у тебя день задастся, и настроение будет, и дела будут ладиться. В общем. А скажите, какие сложности, может быть, были внутри, там, сомнения какие-то? Сразу была такая немножко легкая паника, потому что, ну, скажем так, неожиданный для меня музыкальный материал, стилистика и текст такой, много текста, много длительности. Это немножко так меня пугало. Татьяна, я почему спросил? Я вот как бы в нашем общении, в первом вот в студии, да, услышал немножко внутри как бы такие сомнения были. Я скажу честно, у меня были то же самое. Я когда услышал эту песню, немножко были сомнения, в какую сторону пойти, да. Но вот благо после разговора с вами я, в общем-то, ну, как бы дистанционно вас уже понял, и, в принципе, мы, ну, я уверен, что добились хорошего результата, сделали хорошую песню. Да. И слушателю она должна понравиться. Ну, надеюсь. Спасибо вам. Спасибо большое. До свидания. До свидания. Вось і мінуў час, адведзены на стварэнне новай афарбоўкі для запісанай у Чабатовічах Буда-Кашалёўскага раёна народнай песні. Спадзяюся, засвоілі вы ўменне выпякаць святочныя булкі да Вялікадня. Віншую ўсіх са святам надзеі, святла і новага жыцця і прапаную паслухаць «Дзяўчынонька па грыбы хадзіла» у выкананні Тацяны Глазуновай. Ну і, канешне, не забываюся прызначыць новае спатканне праз тыдзень. Паедзем у Сідаравічы Чачэрскага раёна. Паслухаем, чым жа нас парадуюць там. Вы ж не забывайцеся, па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Дзяўчынанька па грыбы хадзіла, ў зеляному гаю заблудзіла, зеляному гаю заблудзіла. Ды прыбіла зеляному дубу, ой, я тута начаваць і буду, ой, я тута начаваць і буду. Па тым дубам, дубам зеляненькім стаяў козак, козак маладзенькі стаяў, козак, козак маладзенькі. Ой, казаче, казаче, пытаю, вы вяцьмяне зелянога гаю, вы вяцьмяне зелянога гаю. Вы